Я распілаваў сваю клавіатуру на дзве паловы. Што? Вітаю, шановне гаспадарства, канал Праграмісцкі кут. І так, вы пачулі ўсё правільна. Я сапраўды сабраў сабе спецыяльную клавіатуру, якая складаецца з дзвюх паловак. І так, сапраўды сабраць, што мы рабілі на маім Twitch-канале. Дарэчы, падпісвайцеся на яго, мы шмат чаго там цікава робім, правда, не вельмі часта. Спасылачка ў апісанні. Бачу ў вашых вачах пытанне, навошта? Што ж, гэта відэа якраз пра гэта. Набірайце смачняў, відэа абяцае быць доўгім, а мы пачынаем. І першае, пра што я хочу распавесці, гэта пра гісторыю сучасных клавіатур. Як так выйшла, што ледзьве не асноўны інтэрфейс узаемадзеяння з камп'ютарам выглядае так, як выглядае сёння. Упершыню так званая QWERTY клавіатура з'явілася ў 1873 годзе разам з друкарскай машынкай Шолза Глідена. Уявіце сабе, чалавецтва вынайшла QWERTY клавіатуру ўжо 151 год як. Але што самае цікавае, з тых часоў нічога моцна не змянілася. Гэта па справе даволі кепска. І вось чаму. Друкарскія станкі маюць механічную прыроду. Карыстальнік націскае на кнопку, актывуе рычаг. Гэты рычаг на канцы мае адпаведную літару, а паміж паперай і рычагом капірка, якая і пакідае на паперы сімбаль літары, калі рычаг прыціскае капірку да паперы. А цяпер уявім, што нам трэба набраць дзве літары, што стаяць побач, напрыклад, уніскладовая і ша. Калі другая літара была націснута ў момант, калі рычаг першы яшчэ не павярнуўся, рычагі маглі зачапіцца адно за адное. QWERTY раскладка вырашыла менавіта гэтую механічную праблему шляхам разнясення літар, што часта сустракаецца ў тэксце побач на розныя бакі апарату. То бок задача зрабіць зручную для друкавання раскладку не стаяла. Тым не менш, гэта раскладка цягам 5 гадоў карысталася вялікай папулярнасцю. Пазней ужо пачалі распрацоўваць іншыя варыянты, але людзі ўжо прызвычаліся да QWERTY. На самой справе гэта яшчэ не такая вялікая праблема. Нашмат большай катастрофы, на маю, ды і не толькі думку, з'яўляецца невялічкае змяшчэнне кнопак, што стаяць адно пад адным. Вы калісьці звярталі на гэта ўвагу? У англамоўным інтэрнэце гэта называецца стагерынг. І стагерынг гэта выключна праблема механічных друкарскіх машынак, бо няма магчымасці размясціць два фізычныя аб'екты ў адным месцы. Сучасныя клавіатуры пабудаваны на печатных платах і такой праблемы не маюць. Але абмежаванні, якія стаялі перад чалавецтвам 150 гадоў таму, дагэтуль уплываюць на дызайн клавіатур, бо людзі звыклі. Дадаткова магу адзначыць, і гэта тычыцца не толькі клавіатур друкарскіх машынак, што выкарыстоўваючы клавіатуры ў цэльным корпусе, карыстальнік зводзіць рукі ледзь не ў адну кропку, даволі неўласціва выгінаючы свае кісці. Са спліт-клавіатурай мае рукі знаходзяцца на шырыні плеч. Кісці з'яўляецца працягам рук, а ў далонях зніжаецца колькасць мікрарухаў з мэтай дасягнуцца да кнопкі. Во! Дарэчы, пра вялікі палец, тое, што дазваляе чалавеку адрозненасці ад большасці жывёл трымаць рэчы ў руках і маніпуляваць імі, цяпер адказны за адну кнопку прабела. Нават горш, абодва вялікіх пальца па чарзе мусіць клацаць гэты прабел. Чаму? Чаму? Што чаму? Чаму? Не ведаю. Чаму? Не ведаю. Чаму? Што чаму? Чаму? Ну, таму што... Вось такія праблемы ў клавіатурах былі закладзены яшчэ ў дакамп'ютарныя гады. Давайце паглядзім, што нам можа прапанаваць сучасны рынак. Ды на самой справе, а што тут распавядаць? Кожны з вас можа адкрыць любы каталог нейкай камп'ютарнай перыферыі і паглядзець, што збольшага нічога не змянілася. Тое, што распавяў зараз, справядліва для кожнай клавіатуры ў гэтым каталозе. Вы можаце набыць клавіатуры розных колераў, розных памераў, па розных коштах, геймерскія ці офісныя, з падсвятленнем ці без яго, мембранныя ці механічныя. Мембранныя ці механічныя? А давайте тут крыху спынімся, разбярэмся, пра што ўвогуле гутарка, чым адрозніваюцца механічныя ад мембранных клавіатур. Я не дарма пачынаю менавіта з механічных. Такія клавіатуры з'явіліся раней. У тыя часы, калі камп'ютары пачалі нагадваць сённяшнія, менавіта такія клавіатуры выкарыстоўваліся ў якасці абсталявання для ўводу інфармацыі.
Увесь сэнс механічных клавіатур заключаны ў свечах. Націскаючы на кнопку замыкаюцца кантакты, і камп'ютар атрымлівае пра гэты сігнал. Апрацоўвае яго і друкуе адпаведную літру ў вашым тэкставым рэдактары або выконвае іншыя адпаведныя дзеянні, якое звязана з гэтай кнопкай. Але праз патэнтныя штукі і недасканаласць вытворчасці такія клавіатуры атрымліваліся даволі дарагімі. І індустрыя пачала шукаць іншыя спосабы зрабіць клавіатуры. І гэта прыводзіць нас да часоў, калі на рынку з'яўляюцца мембранныя клавіатуры і на самой справе захопліваюць гэты рынок. Як я ўжо сказаў, мембранныя клавіатуры былі зроблены ў мэтах зрабіць вытворчасць клавіатур больш таннай. Гэта дасягаецца за кошт змяншэння колькасці кампанентаў. У той час, калі механічныя свечы прадстаўляюць сабой няхай і не складаны, але ўсё ж такі механізм, які паўтараецца ў кожнай кнопцы, мембранная ж клавіатура выканана ў выглядзе двух кантактных пляцовак, паміж якімі знаходзіцца слой з выразамі. Націскаючы на кнопку, карыстальнік прыціскае адну кантактную пляцоўку да другой праз выраз. Такім чынам замыкае кантакты і стварае сігнал для камп'ютара. Гэта дазволіла клавіатурам стаць не толькі танней, але і меншымі ў памерах, а спрашчэнне механізму забяспечыла трываласць да ўплыву часу. Здавалася б, усё цудоўна, але ёсць і мінусы. Гэты механізм працы згубіў даволі яскравую тактыльную адваротную сувязь, што істотна пагаршае сляпы набор тэксту. На сённяшні момант любая тактыльна-гукавая адваротная сувязь зроблена фактычна штучна. І вы это адразу адчуеце, калі будзеце параўноўваць з механічнай клавіатурай бок о бок. Мы вымушаны прыпыніць нашу праграму ў сувязі з тэрміновымі навінамі. Арыгінальны патэнт Cherry MX на свечы скончыўся. Так, са сканчэннем патэнту на рынку пачалі з'яўляцца іншыя вытворцы свечэй. З часам канкурэнцыя пашыралася, зрабіўшы свечы таннейшымі і больш разнастайнымі. Сёння існуюць шмат вытворцаў, якія прапануюць шмат відаў свечэй, якія ў аснове сваёй можна падзяліць на 3 віды: лінейныя, тактыльныя і свечы са шчелчком. Уласна, я б яшчэ выдзеліў нізкапрофільныя свечы, якія таксама падзяляюцца на гэтыя 3 катэгорыі. Яны сумяшчаюць у сябе перавагі звычайных свечэй і партатыўнасць мембранных клавіатур. Даволі шмат розных мадэляў спліт-клавіатур падтрымліваюць свечы нізкага профілю ў сваіх схемах. Чаму гэта можа быць важна? Ды таму, што калі вы пераходзіце на спліт-клавіатуры, звычайнымі вы ўжо, імаверна, карыстацца не захочаце. І ў такім выпадку вы можете падумаць: я буду браць клавіатуру разам з ноутбукам. Вось тут нізкі профіль і дапаможа вам з мабільнасцю ўсей гэтай канструкцыі. Сам я выбраў высокі профіль, але пра гэта крышачку пазней. Я працую за кампом. Хобі маё таксама за кампом. Ці, каля яго. Магчыма, нехта скажа мне, што трэба часцей выходзіць на вуліцу і мацаць траву. Гэта я таксама практыкую. Можа, не так рэгулярна, як вы, шановны гледачы, але практыкую. Большую частку часу за камп'ютарам займае менавіта карыстанне клавіатуры і набор тэксту. Будь-то праграмаванне на працы ці па-за ёй, падрыхтоўка відэа, узаемадзеянне з людзьмі ў сацыяльных сетках. Усё гэта патрабуе набору тэксту. Я ўжо некалькі гадоў прыглядаўся да клавіатур, што трэба збіраць самому, але ўсё неяк думаў, што дорага, або што, можа быць, я не дам рады імі карыстацца, бо сапраўды сляпым наборам тэксту я, шчыра кажучы, ніколі не валодаў. Гэта быў збольшага сляпы спосаб, ды і не 10-пальцавы, так 5-6-7 пальцавы. Заўжды хацелася б мець магчымасць атрымаць такую клавіатуру на тыдзень, ды паспрабаваць на ўласны досвед. Ці можа мець магчымасць павярнуць ее, калі раптам не спадабаецца. Калі шчыра, цяпер я разумею, чаму гэта немагчыма, а нават калі было б магчыма, наўрад ці б спрацавала. Калі вы робіце ўласную клавіатуру, нават па гатовым схемам, яна становіцца вашай вельмі індывідуальнай рэччю. Ледзьве не як зубная шчотка. Вядома, такой клавіатуры могуць карыстацца іншыя, але для іх гэта будзе крышачку катаваннямі. Так, нават калі іншы чалавек валодае сваёй спліт-клавіатурай, нават такой самай мадэлью, гэтай вашая клавіатура. Гэта не толькі жалезка, але хутчэй за ўсё і раскладка. Яна будзе вашай, падстроеная пад вас і так, як вам зручна. Больш за тое, я нават раю рабіць менавіта так, праграмаваць клавіатуру канкрэтна пад сябе.
як вам зручна. А цяпер я хочу вам распавесці вось пра гэтую самую клавіатуру, што я сабраў ужо каля 2 месяцаў як. Шчыра кажучы, я моцна не выбраў. Я просто глядзеў некалькі варыянтаў спліт клавіатур і абраў ледзьве не рандомную. Я аказалася Lily 58. Лічба 58 у назве гэта колькасць кнопак. Для параўнання. Большасць ноутбучных клавіатур не маюць лічбавого блоку справа, таксама вядомага як нампада. У такім выпадку на клавіатуры будзе каля 87 кнопак. А ад мадэлі да мадэлі могуць быць розніца, але звычайна это лічба 87. Вось у маёй клавіатуры 58. Існуюць таксама 60% клавіатуры. У іх звычайна няма блоку функцыянальных клавіш F1, F2 і гэтак далей. Стрэлак, блока навігацыі кшталту page down і page up. У такіх клавіатур гэта будзе каля 61 кнопкі, што ўсё яшчэ крышачку больш за мае 58. Аднак трэба адзначыць, што 58 кнопак гэта далёка не найменшая клавіатура, якой можна камфортна карыстацца. Існуюць спліт клавіатуры, у якіх кнопак яшчэ менш, у тым ліку вельмі экстрэмальныя варыянты, дзе увогуле толькі 26 кнопак. Спытаеце, чаму тады я спыніўся на 58, а не, напрыклад, 36? Ну, калі шчыра, таму што я часам гуляю ў гульні, і уявіце сабе, каб націснуць перазарядку, трэба націснуць замест адной кнопкі цэлую камбінацыю кнопак з 2 ці 3. Мне гэта не вельмі падыходзіць, таму я вырашыў ўсё ж такі ўзяць клавіатуру, якая магла б пакрыць як і гульнявы кейс, так і кейс з набором тэксту. Аднак я магу сказаць, што падчас набору тэксту я бы спакойна адмовіўся яшчэ ад 10 кнопак і было б вельмі камфортна. Мне розніцы не адчуў бы. Што тычыцца закупкі, я знайшоў краму, дзе можна было купіць амаль што ўсё адразу адным наборам. Мне трэба было толькі знайсці свічы да кікапы. Але ж калі вы хочаце эканоміць, то не раю так рабіць, танней будзе ўсё ж такі набраць усе кампаненты паасобку. Таму давайце я, ведаючы ўжо, як яе збіраць, і маючы некаторы досвед, няхай невялікі, паспрабую сабраць кампаненты так, быццам бы я іх закупіў у асобных крамах і падлічым, колькі у выніку атрымалася. Калі вы глядзіце гэта відэа нашмат пазней, чым яно выходзіла, то цэны, пэўна, могуць адрознівацца ад тых, што вы пабачыце зараз. Але што магу сказаць з тых часоў, калі я ўпершыню зацікавіўся спліт-клавіатурамі і да першай зборкі гэтай вось клавіатуры, у мяне прайшло ўжо некалькі гадоў, і я б не сказаў, што кампаненты моцна змяніліся ў коштах, але я не той, каб вельмі дасканала сачыў за імі, таму выбачайце. Для мінімальнага набора вам спатрэбіцца 2 цалкам аднолькавыя двухбаковыя печатныя платы клавіатуры, 2 мікракантролера, 58 дыёд у залежнасці ад схемы звычайнай або SMD. Мы дамовіліся, што я буду арыентавацца на сваю клавіатуру, таму, як і ў маім выпадку, гэта будуць SMD дыёды. Не абавязкова, але пажадана 58 hot-swap сокетаў для свічэй. Іначай можна прыпаяць свічы прямо на печатную плату. Не абавязкова, але таксама пажадана 4 наборы Milmax сокетаў на 12 піноў. Гэта каб прымацаваць мікракантролеры для плат. У камплекце да кантролераў звычайна ідуць піны адразу. Але яны прыпаиваюцца, так бы мовіць, намертва, назаўжды. І ў выпадку, калі вы вырашыце які-небудзь кампанент замяніць, вам прыйдзецца адпаиваць. А гэтая працэдура для недасведчаных людзей нашмат больш складаная, чым сама пайка. Паверце, я ведаю. 58 свечей на ваш густ. Я думаю, пажадана аднолькавых, але вы не абмежаваны нават у гэтым. 58 кейкапаў. Гэта такія калпачкі на кнопкі. Звычайна яны прадаюцца камплектам адразу нашмат большай колькасцю, чым 58. Адзіны нюанс, на які трэба звярнуць увагу, это кнопкі-мадыфікатары кшталту шрифта. Яны мусяць быць прадубліраваны ў выглядзе кароткіх кнопак. Альбо ёсць іншы варыянт, вы можете заказаць цалкам пустыя кейкапы і або выкарыстоўваць іх як ёсць, або намаляваць на іх штосьці самому. Яшчэ вам спатрэбіцца які-небудзь корпус пад гэтае дабро. У мяне быў акрылавы адразу ў камплекце з месца, дзе я заказваў. Але калі вы з рукамі, ніхто не перашкаджае вам паспрабаваць зрабіць яго, напрыклад, з дрэва, а можа у вас ёсць 3D принтер, і тады вы можете яго проста надрукаваць. 2 кнопкі скіда, 2 TRRS гнязда. Яны выглядаюць цалкам як 3,5 мм камбінаваны джек.
правды дакладна падыходзіць. Чаму яна называецца TRRS, я дакладна не ведаю. Таксама у вас патрэбіцца той самы TRRS кабель, ён жа 3,5 мм, джек з дзвюх бакоў. Адзін Type-C або microUSB кабель для падключэння да камп'ютара. Type-C ці microUSB залежыць уже ад выбранага кантролера. Такім чынам атрымліваецца... Калі вы хочаце больш наварочаную версію, можна дакупіць адзін або два OLED-дысплея для вывода выяў або некай дадатковай інфармацыі, а таксама LED-стужку для RGB падсвятлення. Яшчэ вы можете зрабіць сваю клавіатуру або беспроводной, або напалову беспроводной. Для гэтага вам патрэбіцца іншыя кантролеры, якія маюць Bluetooth адразу усталяваны на плату. Вам дадаткова спатрэбіцца акумулятары, каб гэта ўсё пітаць. Таксама я не раю дадаваць дысплеі і LED-стужку, бо акумулятор тады будзе вытрачацца, знішчацца дужа хутка. Адразу хочу сказаць пра асноўнае правіла, якое было напісана адной спаленай платай клавіатуры. Не паўтарайце маіх памылак, паяйце кампаненты на тэмпературы каля 270 градусаў. SMD кампаненты вельмі малыя. Так, я гэта ведаў, але ўсё роўна здзівіўся, калі пабачыў іх на ўласныя вочы. Але як высветлілася, іх не тое, каб дужа складана паяць. У мяне з гадоў 14-15 ёсць лёгкі трэмор рук, ён амаль заўжды са мной. У той ці іншай ступені, у залежнасці ад унутранага стану, цяжкасці працы і так далей. Але паяць SMD было не вельмі складана і нават у нейкі момант пачало прыносіць задавальненне. Вельмі метадычная і рэпетатыўная праца. Пэўна, нешта падобнае адчуваюць людзі падчас вышыўкі крыжыкам ці маляваннем па нумарах, не ведаю. Hot-swap-сокеты. Паяць іх яшчэ прасцей, бо яны значна большыя за дыёды. Важны момант. Прыціскайце пальцам сокет у момант, калі запаиваеце адзін бок. Бо пазней перапаяць усё ж будзе не так проста, магчыма, прыйдзецца адпаиваць і гэтак далей. Калі дыёды ды сокеты прыпаяныя, надыходзіць час паяць мікракантролер. Тут агулам нічога складанага не было, апроч таго факта, што піны мілмакс сокетаў увесь час губляліся і кудысьці адляталі. Будьце уважлівымі з гэтым. Далей можна прыпаиваць розныя дадаткі, калі яны ў вас ёсць. У маім выпадку гэта RGB асвятленне знізу і дысплейчыкі невялічкія над мікракантролерамі. RGB асвятленне я просто люблю, але тут, вядома, на ваш густ. Можна і не паяць. Дысплеі, на мою думку, асабліва не патрэбныя. Вядома, можна нешта цікавае на іх выводзіць, але тут трэба з прашыўкай разбірацца, гэтак далей. Я іх знаходжу крыху бессэнсоўнымі. Далей, паяльнік ужо можна адкласці, ён нам больш не спатрэбіцца. Нам засталося сабраць свечы, усталяваць у корпус і паставіць свечы кожны на сваё месца. Фінальная рыска. Апранаем капялюшыкі, янышкі і капы. У залежнасці ад тыпу кантролера вам спатрэбіцца адпаведная прашыўка. QMK для правадных кантролераў і ZMK для бесправадных. Канкрэтна ў мяне правадная, таму мне была патрэбна QMK. Тут, канешне, пачынаецца розная весялосць з рэдагаваннем C-кода, каб зрабіць лэйаут пад сябе, гэта даволі трудоёмка. Але я вырашыў пайсці іншым шляхом. Я сабраў прашыўку так званую VIAL. Па факце гэта форк QMK, але адначасова з гэтай прашыўкай ідзе спецыяльнае ПГО, з дапамогай якога вы можете канфігураваць сваю клавіатуру, сваю раскладку просто вось у рэальным времені. У рэальным времені. Але спачатку саму прашыўку трэба будзе крышачку сканфігураваць. У маім выпадку было трэба азначыць, што ў мяне галоўная палова правая, а таксама паведаміць прашыўцы пра тое, што мне падлучна LED-стужка. Агулам VIAL мне вельмі спадабалася, раю моцна, лічу, што з QMK працаваць нашмат складаней. Мінусы VIAL толькі ў тым, што калі вы ўключыце ўсе магчымыя фічы, то прашыўка будзе задужа важкое для мікракантролера. І даволі вялікая імавернасць, што яна не праш'ецца просто. Гэта не страшна, просто можна паспрабаваць яшчэ раз, ужо адключыўшы некаторыя фічы. Як я і зрабіў,
бо стандартная версія не залазіла. Тым не менш, у першую чаргу я ставіў гэтую прашыўку, каб мець магчымасць хуценька змяніць раскладку з дапамогай нейкага юзер-інтэрфейса зручнага. Гэта нашмат хутчэйшы, нашмат зручнейшы і нашмат больш зразумелы працэс, таму і вам раю. Я ўжо даволі доўга карыстаўся блакітнымі свечамі, яны даволі гучна клікаюць і мне гэта вельмі падабаецца. Але, магчыма, гэта не для ўсіх. Добрая навіна ў тым, што гук будзе залежаць у першую чаргу ад свечей, якія вы скарыстаеце пры зборцы. Да таго ж, існуюць так званыя ціхія свечы, але я ніколі іх не спрабаваў, пракаментаваць, на жаль, ніяк не магу. Але ж які агляд клавіатуры без тэста гуку? Давайте вам заладжу крыху СМР. Мне вельмі падабаецца, што атрымалася. Працаваць з тэкстам, пісаць код на стала так комфортна. Вядома, быў патрэбны час, каб прызвычаіцца да новай клавіатуры і запомніць новую раскладку, якую стварыў на свой густ. Логіка ў ёй базуецца на маіх уласных адчуваннях, а не на якіхсьці там даследаваннях. І на самой справе я вельмі раю і вам нешта падобнае зрабіць. То бок так, добра азнаёміцца з даследаваннямі, якія ёсць, але самае галоўнае правіла, калі палец цягнецца да канкрэтнага месца, магчыма, мае сэнс паставіць адпаведную кнопку ў гэтае месца. Як мінус, хутчэй за ўсё вам будзе складана патлумачыць, як працуе ваша клавіатура камусьці, хто прыйдзе да вас у госці, ці не ведаю, ці камусьці з сям'і. Гэта ўжо рэальна ператварыцца ў вашу уласную рэч. Сам я зараз адчуваю вялікі дыскамфорт, калі нават адно слова трэба набраць на звычайнай клавіатуры, таму прям цяпер я прадумаю варыянты чахлоў для клавіатуры, каб браць ее з сабою нейкія камандзіроўкі ці штосьці накшталт. Думаю, гэта ўсё, што я вам хацеў ды мог распавесці пра спліт клавіатуры агулам і пра мой уласны досвед у прыватнасці. Дадам хіба што пра любыя прамежныя варыянты. На рынку існуюць арталінейныя клавіатуры, гэта тыя клавіатуры, якія без тагрынгу, але яны ў адным корпусе, і я уласна не раю нават і спрабаваць такія клавіатуры, бо праз тое, што рукі ўсё роўна працягваюць цягнуцца ў одну кропку, бо эта клавіатура аднакорпусная, вы перавагі арталінейнасці не адчуеце. Аднакорпусны спліт кшталту Microsoft Nature Keyboard, такім я нават карыстаўся, але не вельмі эфектыўна. Рукі разводзяцца крыху шырэй, а сагнутасць самой клавіатуры дазваляе класці рукі на яе ў больш натуральнай позе, але ўсё роўна прысутнічае стагеринг кнопак, а саму клавіатуру нельга запраграмаваць на свой густ і пад свой камфорт. Важна адзначыць, пасля таго, як я сабраў сваю ўласную спліт-клавіатуру, я добра зразумеў, што ўсе мінулыя спробы нават і блізка не дазваляюць зразумець, што я адчую, калі перайду на паўнавартасны арталінейны спліт. Ніякі мінулы досвед не падобны на досвед, які атрымліваю ад набору тэкста цяпер. А уж тым больш набывае гатовую клавіатуру, ты ніколі не адчуеш досвед зборкі сваёй уласнай клавіатуры. Можа, гэта не для кожнага,
Але мне дакладна вельмі спадабалася. Дзякуй вялікі за прагляд гэтага відэа. На гэты момант я яшчэ не рабіў такія доўгія выпускі з такой колькасцю матэрыяла, таму мне вельмі важна пачуць, што вы думаеце пра гэта відэа. Калі ласка, напішыце каментар і пакажыце відэа знаёмым, якім гэта можа быць цікава. Толькі разам мы зможам пабудаваць беларускі YouTube якасна. Да наступных сустрэч на канале Праграмісцкі кут.